У гэты самы час прыйшлі некаторыя, паведаміўшы яму пра галілейцаў, кроў якіх Пілат змяшаў з іх ахвярамі. І адказваючы, сказаў ім Ісус: «Ці вы думаеце, што гэтыя галілейцы былі большымі грэшнікамі, чым іншыя галілейцы, што так пацярпелі? Не, кажу вам, але калі вы не навернецеся, усе падобна пагінеце. Або тыя 18, на якіх упала вежа ў Сіло і забіла іх. Вы думаеце, што яны былі больш вінаватымі, чым усе людзі, што жывуць у Ерузаліме? Не, кажу вам, але калі не навернецеся, усе вы падобна пагінеце». Затым казаў ім гэта для параўнання. Нехта меў дрэва фігавае, пасаджанае ў яго вінаградніку, і раз прыйшоў шукаць пладоў на ім і не знайшоў. Дык сказаў вінаградару: «Вось уже 3 гады, як я прыходжу, шукаючы плода на гэтым дрэве фігавым, і не знаходжу. Выкарчуй яго, нашто ж тады зямлю займае?» А той, адказваючы, гаворыць яму: «Гаспадар, пакінь яго і на гэты год, пакуль я абкапаю яго і абкладу гноем. Можа, стане даваць плод, а калі не, то выкарчуеш яго». І навучаў ён у адной сінагозе ў суботу. І вось адна жанчына, якая 18 гадоў мела духа немачы, была сагнутая і не магла ніяк глянуць уверх. Калі ўбачыў яе Ісус, паклікаў ды гаворыць ёй: «Жанчына, вызвалена ты ад сваёй немачы», і ўсклаў на яе рукі. І яна адразу выпрасталася і славіла Бога. Тады начальнік сінагогі, абураны, што Ісус аздараўляў у суботу, казаў, звяртаючыся да людзей: «Ёсць 6 дзён, у якія належыцца працаваць. Дык у тыя дні прыходзьце і аздараўляйцеся, а не ў дзень суботы». А Господ адказаў і сказаў яму: «Крывадушнікі, ці ж кожны з вас у суботу не адвязвае вала свайго або асла ад ясляў ды не вядзе напаіць? А ці ж гэтая дачкі Абрагама, якая дэманам звязана вось ужо 18 гадоў, не належала вызваліць з гэтых путаў у суботу?» Калі гэта казаў, засароміліся ўсе яго супраціўнікі, а ўвесь народ цешыўся з усіх слаўных дзеяў яго. Дык далей казаў: «Да чаго падобнае валадарства Божае і да чаго прыпадобню яго? Падобна яно да гарчычнага зярняці, якое, узяўшы, чалавек пасеяў у сваім агародзе. Вырасла яно і сталася дрэвам, і птушкі нябесныя адпачывалі на яго галінах». І зноў гаварыў: «З чым параўнаю валадарства Божае? Яно падобнае да рошчыны, якую жанчына, узяўшы, умяшала ў тры меркі мукі, пакуль не ўкісла ўсё». І хадзіў, навучаючы па гарадах і вёсках, накіроўваючы шлях у Ерузалім. І хтосьці гаворыць яму: «Госпадзі, ці мала тых, што будуць збаўлены?» А ён казаў ім: «Намагайцеся ўвайсці праз вузкую браму, бо кажу вам, многія будуць імкнуцца ўвайсці і не змогуць. Бо калі ўстане гаспадар дома і замкне дзверы, будзеце стаяць вонкі і стукацца ў дзверы, кажучы: „Госпадзе, адчыні нам“. І ён, адказваючы, скажа вам: „Не ведаю вас, адкуль вы“. Тады пачнеце гаварыць: „Мы елі і пілі з табою, і навучаў ты на нашых вуліцах“. Але ён скажа вам: „Не ведаю вас, адкуль вы. Адыдзіцеся ад мяне усе, што чыніце беззаконне“. Там будзе плач і скрыгатанне зубоў, Калі ўбачыце Абрагама, Ізаака ды Якуба, ды ўсіх прарокаў у валадарстве Божым, а саміх сябе вон выкінутых. Ды прыйдуць з усходу і з захаду, з поўначы і з поўдня і ўзлягуць у валадарстве Божым. І вось ёсць апошнія, якія стануць першымі, і першыя, якія стануць апошнімі. У той самы час падышлі да яго некалькі фарысеяў, кажучы яму: « Выходзь і ідзі адсюль, бо Ірад хоча цябе забіць. Ён гаворыць ім: « Ідзіце і скажыце таму лісу: Вось я выганяю дэманаў і ўчыняю аздараўленні сёння і заўтра, а на трэці дзень скончу. Аднак трэба, каб я хадзіў сёння і заўтра і надалей, бо не бывае, каб прарок гінуў па-за Ерузалімам. Ерузалім, Ерузалім, які забіваеш прарокаў і камянуеш тых, што да цябе пасланыя. Колькі разоў хацеў я сабраць сыноў тваіх, як птушка птушанят сваіх пад крылы, але ты не хацеў. Вось застанецца вам дом ваш пусты, бо кажу вам, не ўбачыце мяне, аж пакуль не надыдзе час, калі скажаце: дабраславёны, хто прыходзіць у імя Господа.